Чым песня кранае выканаўцаў і слухачоў? Чаму яна часам прыводзіць да танцаў, а іншы раз к страданням? Ой, я страдание, я запела, люди кажут весело. І як гумар дапамагае жыць і спяваць. Усё гэта нам раскажуць удзельнікі фальклорнага гурта «Мядоцкая талака». А Іван Іванович Крук паведаміць цікавую інфармацыю пра грамнічныя свечкі і іх значэнне ў жыцці продкаў. Ну а Сяргей Выскварка абяцаў здзівіць чарговым спосабам павязвання на ніткі. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Вітаем усіх, хто любіць не толькі слухаць, але і спяваць нашы беларускія песні. І сёння на вашых тэлеэкранах фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І я, Ларыса Мятлеўская. І я, Сергей Выскварка, запрашаем вас у спеўнае падарожжа па Беларусі, каб акунуцца ў прыгожы свет беларускай песні. Сёння мы будзем спяваць у вёсцы Старая Мёдча, што ў Барысаўскім раёне Мінскай вобласці. Сустракайце! Фольклорный гурт «Мядоцкая талака». Обжидаем жизнь 100 годов, а здоровье 40 пудов. Коли ласка, коли ласка, коли ласка, коли ласка, будем щиро дяковать, танцевать и песни спевать. Коли ласка, коли ласка, коли ласка, коли ласка, запрошаем вас до нас. Сегодня гости вы у нас. Коли ласка, коли ласка, коли ласка, коли ласка. Добрый день усім вам, дорогие гости! Мы вельмі рады вітаць вас, сустракаць на нашай мядоцкай зямлі. Сяброў мы шчыра сустракаем з мядоцкім пышным караваем. Дякую вам за такое шчырае вітанне. Запрашаем вас до нас у гости. Якая ж цудоўная традыцыя сустракаць гасцей з песняй. Адразу з'яўляецца баявы настрой і хочацца слухаць і слухаць далей і далей, песня за песняй. Ну, але ж хочацца пазнаёміцца. Як вас зваць? Хто з вас кіраўнік? Я кіраўнік нашай мядоцкай талакі, фальклорнага гурта, які стварыўся ўжо каля 20 год назад. Але адразу мы так не назывались, назвы не мелі, а выступали толькі на зажынках, сходзім песні вясельныя паспяваем на абрадах і што дзе. А тады наш дырэктар Саўгаса Пётр Александрович Стралкоўскі гаварыў: дзяўчаты, дык нам жа трэба ўжо на самой справе ды добра зажаць зажынкі. Вось так і нас ён падпіхнуў да гэта, каб создаўся наш калектыў. Мы былі без назвы, але потым пашла я капаць дома бульбу, ну нікому не сказала. І гляджу, ідуць, хто падкавылівае. Бабкі, нашай бабе Лідзе Сямёнаўне ўжо было 80 год, і яна і бяжыць уперадзе. А што ты адна капаеш? Талакой жа весялей. І ў мяне адразу і не інакш будзе, а будзе толькі мядоцкая талака. Вось так у нас і назва нашага калектыва атрымалася. Такая цудоўная. Дружныя людзі. Вельмі дружныя. Мы ў калектыве вельмі дружныя. У нас адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Дык вельмі прыгожа, і, можа б, уже пачулі мы такую песню, которая вот таксама гучыць талакой, вот так разом усе. Канешне, пачуем. Талака збірае ўсіх нас.
Фальклорны гурт «Мядоцкая талака» з'ява унікальная. Сваёй творчасцю, традыцыйнай для мядоцкага краю, удзельніцы зачаравалі не толькі аднавяскоўцаў, але і ўвесь рэгіён. Згуртавала жанчыны і стварыла гэты калектыў у 2001 годзе дырэктар сельскага дома культуры Людміла Владзіміраўна Кажэўка. З таго часу мядоцкая талака значна змянілася, і гэта ўжо не проста калектыў, які прыгожа спявае. Гэта своеасаблівая творчая лабараторыя старадаўніх традыцый, не толькі раённага маштабу. Гурт актыўна працуе ў напрамку захавання фальклорнай спадчыны, адраджэння народных святаў і абрадаў, стварэння фальклорна-абрадавых праграм, пераемнасці традыцый ад бабуль да ўнукаў. А может, есть такая песня, как вот, ну, видите, чтобы все любили, вот. Такая, что все спевают и прямо запор, где не идут, там и спевают. І ёсць такая у нас песня. Гэта песня, можна сказаць, для мяне яна была калісьці калыханкай. Мне яе спяваў мой дзед Тихон. У яго такія вусы былі, так крутане гэтыя вусы. І давай мне гэту Галю. Толькі спаць он мне гэту Галю. Я уже... Я кажу, мама, треба было мне мусить Галей называть. Ну, а так, конечно, она такая песня, такая добрая, задорная. И вот нават, коли вам будет крыўдна, ці вас кто покрыўдзіць, ці будет кепска на души, вы сразу вспомните припев этой песни. Ай ты, Галя, Галя, молодая. И одразу усё, где что денется. Во як цікаво, нашим глядачам нават есть рецепт от дрэннага настрою. Ёсць такі рецепт. А мы зараз вам і проспіваємо. Ехали казаки из дому до дому, обманули Галю, забрали с собой. Ой, ты, Галя, Галя молодая, обманули Галю, забрали с собой. Едем, Галя, с нами казаками, так и будет лучше, я голодной мамы. Ой, ты, Галя, Галя молодая, так и будет лучше, я голодной мамы. У мамы ты носила шелковый платочек, а у нас ты будешь золотой веночек. Ой, ты, Галя, Галя молодая, а у нас ты будешь золотой веночек. Галя согласилась, за воз зацепилась, и повезли Галю темными лесами. Ой, ты, Галя, Галя молодая, и повезли Галю темными лесами. И повезли Галю темными лесами, привязали Галю к сосне волосами. Ой, ты, Галя, Галя молодая, привязали Галю к сосне волосами. Сами пошли к лесу, наломали хмызу, подпалили сосну от верху до низу. Ой, ты, Галя, Галя молодая, подпалили сосну от верху до низу. Сосна догорає, Галя вимовляє, а хто в лісі чує, нехай поратує. Ой, ти, Галя, Галя молодая, а хто в лісі чує, нехай поратує. А хто в лісі чує, нехай поратує. А хто дачок має, нехай налучає. Ой, ти, Галя, Галя молодая, а хто дачок має, нехай налучає. А хто дачок має, нехай налучає. У ліс казаками гулять не пускає. Ой, ти, Галя, Галя молодая, у ліс казаками гулять не пускає. Ой, такая файная, павучальная песня. И фамильная, можно сказать, у вас, так? Да. Я бачу, что каля вас ваша мама. И давайте познакомимся ближе с ней. Расскажите, коли ласка, про себе. Я ведаю один секрет про Тихонову. Ну-ну. У нее такая редкая профессия. Вот скажите, кем вы працавали?
трактористом. Уявляете? Я марила ў 6 класе быць трактарысткай. Пісала сачыненне. Нехто марил, а нехто здійснив свою мару. И вот все життя и на тракторы спевали. Да. Ой, сколько же на трактор песен перепето. Даже если бы это записывал, не хватило бы толстой тетради. А вы знаете, что и подарили даже именной трактор в свое время? Да. Да. И где он теперь, той трактор? У совхозе. Я в совхоз. Мы купили 2 баяна. Поменяли трактор на 2 баяны. Молодцы. Вот гэта дык гісторыя. Як вы лічыце, што важна ў песні? Музыка, акампанемент, мелодыя, акампанемент, словы, настрой, тэма. Вы так красиво сказали, что все это подходит под песню. Все, одно без одного никуда. А для Всё вас что потребно. важнее? Текст ці мелодия? Ну, для нас важней, конечно, это текст. Бо калі услухаешься у якую-нибудь песню именно у текст, и одразу знаем, что это наше. Все, и от нас уже никуда не пойдет. Потому мы столько творов Да, и учится она быстро у держим нас. у своей памяти. У вас такая музыка богатая, такая пригожая. Вот, может, рассказали, откуль набрали инструментов и особливо тых, кто на них играет? Ну, набрали мы их легко. И они сами до нас завитали. Негде мы выступали. Подобрался к нам барабанщик наш Юрасик. А тут Ирину с собой на цимбалах привел. А скрипочка у нас тоже недавно з'явилась. Шла она по лесу, а мы ее раз и поймали. понимаете? Покажите того лесу! Я вот вырвал у меня просто з роту. Да, Я вот. пошли в лес и назбирали у Идет кошки. такая бедненькая, Юра, понимаете, Юра. худенькая. Мы думаем, ну надо салом покормить, и раз ее. Она, оказывается, на скрипке играет. Ну и основный, конечно, инструмент это наши баяны. Людмила Ефремовна наша, Игорь Анатольевич. Вот хай яны поведамють. А вы все профессийные музыканты? Да, ці конечно. любителі є? Все профессийные. Все просим. Цудовно. Ну, вельми цудовно. Такие вот девчата и женщины, которые спевают на слых, без нотной грамоты, Да. я разумею. И профессийные музыки. Вельми так, я думаю, такий хороший склад отримався в ансамблі, правда? Сапраўды. Чого ж ти лисий, з волос остався, не було розчоски, грабля відчасався. Чого ж ти лисий, з лисей головою, потому що дівки облили водою. Чого ж ти лисий, з лисей головою, потому що дівки облили водою. Чого ж ти вартий,
Мядоцкі край, так мясцовыя жыхары называюць паўднёвы ўсход Барысаўшчыны. У часы Вялікага княства літоўскага тут, як лічаць даследчыкі, знаходзіўся цэнтр знакамітай у той час Барысаўскай пушчы. Тут уздоўж нашай ракі Мужанкі аж да самай бярэзіны ракі стаялі вялікія лясы. І вось людзі займаліся пчалярствам, і ў гэтых лясах яны рабілі вуллі з пчоламі. Борці. Да, і вот у нас больш за ўсё вось гэта, наверное, пашло. Мёд, ад слова мёд. Менавіта тут, на адлегласці 20 кіламетраў ад Барысава, размясцілася вёска з мілагучнай назвай Мёдча. Кажуть, што ў вашым рэпертуары больш за 200 песень. Да. А от цікава, яны ўсе тутэйшыя гэтай песні? Ці, можа быць, адкуль здалёку чуваць? Можа, гэта якая... Вось у нас была удзельніца, яна до 94 год хадзіла ў нашу калектыў з вёскі Ярцевых, Сісаронак Лідія Сямёновна. Яна жила яшчэ і ў Сібіры ў свой час. Яна шмат песен і з Сібіры нам прынесла тоже. Мы не толькі што свае. А гэта беларускія песні з Сібіры, так? Да, беларускія песні. І вось яшчэ што хочу расказаць. У нас некалькі год назад тут быў з Новосібірска, прыязджаў ансамбль Чапурушкі. І вось мы з імі таксама прыехалі на паўгадзіны к нам, як бы пераняць вопыт. А што атрымалася? Да самага рання мы з імі тут і спявалі, і танцавалі, і ўсё. Таму што шмат агульнага. Да. Так гэта былі, напэўна, беларусы з Сібіры, Да, правда? Да. Но яны ўжо іх бацькі негдзе жылі ў Беларусі, а яны ўжо ў Сібіры. Выбраўшыся туды ў Да, Сібір. да. А скажите, у вас усе песні вот такие веселые, задорные, что просто аж, я не знаю, стол и подлога подскакає? Ці може что-нибудь іншае ёсць? Ёсць і іншае, канешне. Песні, якая нам, дзяўчаты, якая нам самы лепш падабаецца песня з такіх вот спокойных, таких вальсовых. Это песня «Вальс», так она и называется. Верш Василя Зуёнка, а музыка Лучанка. І вельмі яна нам падабаецца, яна так прыжылася ў нашым калектыве. А чаму так прыжылася? Яна вельмі нравілась нашым удзельніцам старэйшым. Вельмі падабалі яе. Вось мы яе спяваем. Зараз мы вам і прапануем. А
ваша мядоцкая талака не толькі шыкоўна спявае, але і як танчыць. Застаяліся мы, Сяргей, з табой. Хацелася б трошки косці размяць і з вами разам паспрабаваць патанцаваць. І прапануем нашим глядачам таксама хутенька знайсці сабе пару. Садраць мужика з дивана. Ага, попробуй его отдяры. Але может не удастся который. Вот, и давайте вы некий таки танец с припевками разом с вами. А что будем танцевать? А станцуем мы вам, конечно ж, гэта страдание. И гэты танец и у пары танцуется, и муж жонцы можа што і расказаць, пастрадаць яю жалетачку, як кажуць. Ага, альбо запытацца, куды хадзіла і куды грошы дзела. Конечно. Вот і будзе страдання. І падчас танца можна расказаць тады праўду, прасціць. А я ведаю, что у вас же незвычайный фольклорный коллектив, что у вас вельми шмат обрадовых, старожитных песен. Да. Хотя бы назовите, до яких обрадов у вас песни есть? Ой, у нас, калі пачаць, дык по колу можна ісці да кожнага абрада. Гэта і каляды, гэта і масленка, гэта і купальня, і траецкі абрад, і зажынкі, вясельныя, усе у нас в нашым рэпертуары. А вот цікава, ці спраўляеце грамніцы, ці не? Ну, грамніцы мы таксама спраўляем, но і кожны гаспадар стараецца абавязкова схадзіць у цэркву, і кожны гаспадар стараецца не купіць там свечку, а зрабіць сваю з воска свайго, бо мы ж мядоцкія, у нас сваё вуллі, калоды, мёд, і делаюць сваю васковую вялікую свечку. Колькі ж усяго цікавага мы даведаліся зараз у гэтым калектыве. Але ж мне здаецца, што хтосьці у нас ведае пра тое значна больш. И кто это? Иван Иванович Крук, вам слово. Дык што ж за яна? Это грамнічная свечка, якую я трымаю зараз у руках. Вы бачыце, яна незвычайных памераў, намного большая, чым звычайная. Адкуль взялася гэта гісторыя? У тыя старадаўнія часы, калі толькі ў пчаляроў можна было знайсці воск, поэтому загадзя прасілі і рыхтавалі свечку, глядзіце, даволі тоўстую. Яна была недзе каля 40 сантыметраў у вышыню і 3-4 сантыметры ў таўшчыню. І вот з гэтымі свечкамі кожны гаспадар ад кожнай хаты кіраваўся ў царкву, і там трэба было скласці гэтыя свечкі вот так вот разам все в одно, гуртам, так сказать, да, их перевязывали, освечали, и быццам бы вот
этот прынцып талочнасці, які быў характэрны для беларускай традыцыі, ён прысутнічаў нават і тут. І тады было працяглае набажэнства, гэтыя свечкі асвячалі, а затым кожны гаспадар падпаліў яе на секундачку, нехта мог прытушыць, а нехта нават калі недалёка жыў, ішоў і так от полымя усю дарогу стараліся, каб не патухла. Другія тушылі, але трэба было з гэтай секунды, каб свечка была таямніцай. І тады, гляньце, хавалі ў рукаў свайго адзення і неслі дадому. Як толькі прыносілі дадому, пачынаўся незвычайны таямнічы рытуал. Рытуал вогненна крыжавання кожнага з дамачадцаў. І ён браў вот так вот акуратна агеньчыкам 3 разы, праводзіў. Маці адыходзіла ў бок, за ёй падыходзілі дачушкі, сыночкі, все па адпаведнасці з узростам. І так усіх бацька крыжаваў. Чаму? Таму што гэтым самым ён жадаў толькі аднаго, каб падчас летняй навальніцы нікога з дамачадцаў, ні ў кога з дамачадцаў не ляснуў пярун. Пасля таго, як будзе завершаны абрад агнявога крыжавання дамачадцаў, бацька ішоў па перыметру хаты ўсёй і абавязкова кожны куточак, кожны куточак запаленай свечкай па 3 разы абводзіў там, дзе лічылася, так сказать, свечка пачане трашчаць або пусціць дым, лічылася, што там знаходзілася ў хаце нячыстая сіла, і тады там яшчэ разачак акуратненька гэта ўсё ачышчалі. Пасля гэтага свечку клалі ў куфэрак або за абразы, і лічылася, што бачыць чужое вока ў гэтай хаце свечку не павінна. Аднак, лежачы там, яна не ўсё ж, так сказать, не ўвесь час ляжала, а вельмі часта выкарыстоўвалася ў розных абрадавых сітуацыях. Ну, напрыклад, свечка як знак перуновай стралы, як знак таго, што ў гэтай хаце жыве перуновы ўнук, яе даставалі і запалювалі тады улетку, калі ішла навальніца. І, як правіла, бабулька падпальвала або матулька і ставіла на падаконнік з таго боку, адкуль ідзе хмара. І лічылася, што гэтым самым небу падавалі знак: твой унук, твой сын тут, і поэтому нябесны агонь, не чапай нашай хаты. Прыехала дружына маладога, выкупілі невесту, і ім трэба было ехаць у храм да вянца. І тады матулька ціхенька, каб ніхто не бачыў, аддавала сваю сямейную грамнічную свечку хроснай маці. Тая хавала яе ў рукаў і павінна была на працягу ўсёй службы, пакуль ішло вянчанне, стаяць гэтай свечкай таксама ў храме. Бачыце, як сямейны перасцярог, як сямейная, так сказать, дапамога, як сямейны аберег гэтай маладой пары. Прыедуць дадому і абавязкова аддадуць матулі назад. Грамнічная свечка – это абавязковы атрыбут у таго часу, калі пачыналі жанчыны выпякаць вясельны каравай. Свечка грамнічна стаяла на стале, як бы ачышчаючы, асвячаючы, так сказать, тую прастору, якой адбывалася рытуальнае дзеянне міратварэння. Не паспееш вокам міргнуць, як ад вясельнага каравая да нараджэння дзіцяці пройдзе літаральна імгненне. І тады цяжарная жанчына рыхтуецца да першых родаў у жыцці. Бацька пазваў бабку-павітуху, а тая хуценька папрасіла матулю: дай грамнічную свечку. Запальвалі і гэтым самым быццам бы асвячалі дарогу таму, хто вось-вось павінен паявіцца на гэтай зямлі. З таго, з матулінага ўлоння ва ўлонне хаты, ва ўлонне жытла гэтай сям'і. Нарадзілася дзіцятка, і толькі-толькі, так сказать, яго спаласнулі, ўсё, бабулька брала грамнічную свечку і вот так, крыжуючы, пастаянна абнесла вакол гэтага дзіцяці. Ідзі, дзіця, па жыцці, з іскрай Божай у душы, з іскрай Божай па жыццёвай дарозе. Усё тое, пра што мы сёння з вамі гаварылі, ёсць нішто іншае, як зярняты народнай мудрасці. Давайце сеяць гэтыя зярняты со спадзяваннем на тое, што праз нейкі час новае пакаленне моладзі збярэ новы багаты ўраджай. І са спадзяваннем на тое, што малітва, скіраваная да нябёсаў, і святло грамнічнай свечкі будзе спрыяць нашаму падарожжу па жыцці. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І сёння мы ў вёсцы Старая Мёдча Барысаўскага раёна спяваем разам з гуртом «Мядоцкая талака». Дзяўчаты, вы так прыгожа расселіся ў гэтым маляўнічым куточку і самі проста ўсе як кветачкі, праўда ж? Так, сапраўды. А скажыце, гэтым складам цудоўным, што вы любіце спяваць? Якія песні? Ну, карацей кажучы, калі мы знаходзімся ў нашай этой мядоцкай святліцы,
то асалоды для души у нас, конечно, идут наши песни обрадовые. Як пайду я дорогою, Як пайду я дорогою, пущу голос добровою, пущу голос добровою. Нехай голос галасує, нехай голос галасує, нехай татка з мамкою чує, нехай татка з мамкою чує, чийо ж это дитя пяє, чийо ж это дитя пяє, чому яно домой не йде, чому ж яно домой не йде. Вось такая песня. А песня гэта з якой нагоды спявалася? Ну так, на поле жніво, як жалі. Это жніво, Да. это жне жнейка так доўга, Да. там спявае як жне, Да. але сваю работу яшчэ не парабіла, і яна Да. да самага позняга Просто часу там. у гэтых песнях, вось, калі браць жніўныя, ці там абрадаваць, ці вясельныя, у іх столькі смысла закладзена ўжо ў гэтай песні, столькі сэнса, што просто так спець яе без якой-то душы, ну, немагчыма. Я вот хочу вас запытаться, вот вы зараз такие пригожие, у хусточках таких маленьких пригожих. А ці носили у вашем краї, може хто пам'ятає, больш старий головний убор, який називається намітка? Ну, раньше носили тогда. Да, раней носілі, і вось я просто памятаю, як що і бабулька моя, я там трошки з дедом, ну, бабулька, дядулька, як ми називаємо тут, гадавалася, дык вот у іх заўсёды тоже, да, постоянно хусточка была завязана вось так, а наверх заўсёды повязывался маслин. І нават нас тоже малых, ну вот мы это ніколі спать не поклали, каб заўсёды завязывали нам хустинки беленькие. Дык може сьогодні кому-нибудь з вас гэты самый ваш маслін, а по-нашому это вялікая хустка або тарыноўка, повяжем на манер намітки. Ці згоден Давайте, хто-нибудь? мы не против. Згодные. У нас зараз буде незвичайний спосіб. Ми зав'ємо дві хустки у функції намітки. Хутчэй за ўсё, некалі так даўней у вёсцы Азлом Любецкага района завівалі так намітки, але з цягам часу хусткі сталі маднейшымі. Першая завязваецца так на лоб у выглядзе павівала, або, як мы раней казалі, бачылі, чапца. А мне здаецца, што яны не маднейшымі, просто імі прасцей было карыстацца, чым наміткамі. Нічога не прасцей. Яны былі, просто выйшлі з моды. Гэта швыцей за ўсё. А вось гэта вялікая хустка, Як шапачка атрымалася. якая тут называецца маслін, у нас называецца тарыноўка. А у нас шаляноўка. Ну, справа ў тым, што шаляноўка гэта не ваўняная хустка. Тарыноўка Шаль. гэта ваўняная, а шаляноўка гэта з простай тканіны. Цяпер дайце мне, пожалуйста, Так. стошечку. Можете, дзяўчаты, запомніць, можа, будете так носіць. Да рэчы, яны былі вельмі дарагія, і ў свой час за такую хустку нават карову прадавалі. Вот столькі ж каштавала хустка, сколькі каштуе карова. Ось так. Поправим. Ось. Так, махры хаваюцца. Так. Так, я іх хаваю. Я хаваю все мухрыкі. Вось паглядзіце. Вот гэты хвосцік распраўляецца. Вось тут якраз добра, калі махры ёсць. Ой, ну сапраўды нагадвае Трэба намітку. І заўжды рабілі так, каб хусткі былі рознага колеру. Калі адна чырвоная,
то другая белая. Ну, зразумела, каб быў кантраст. Так, одна каб была светлейшая, другая темнейшая. Я каб толькі вас не уколоть, бо яно само не вельмі трымаецца, його треба закрапіць. Ось таким чином. Так, мацуем булавочками. Я думаю, что все одно самой тяжко такое. Ви ведаеце, я дакладна ведаю, калі б сама да перад люстэркам, яшчэ б хутчэй і прыгажэй. Ну, калі ласка. Ой, не, ну слухайте, сапраўды, пава. Ой, дзяўчына, што выбірай, каго любіш, выбірай. Ой, дзяўчына, што выбірай, каго любіш, выбірай. Ой, дзяўчына, сэрца мае, выйдзі замуж за мяне. Ой, дзяўчына, сэрца мае, выйдзі замуж за мяне. Не пайду я за цябе, няма хаты у цябе. Не пайду я за цябе, няма хаты у цябе. Пойдем сэрца ў чужую, хату сваю збудую. Пойдем сэрца ў чужую, хату сваю збудую. Збудуй хату з лебяды, а ў чужую не вядзі. Збудуй хату з лебяды, а ў чужую не вядзі. Чужа хата такая, як свякруха лихая. Чужа хата такая, як свякруха лихая. Хоць не лае, а мурчыць, а ўсё роўна не маўчыць. Хоць не лае, а мурчыць, а ўсё роўна не змаўчыць. Ой, дзяўчына, што выбірай, каго любіш, забывай. Ой, дзяўчына, што выбірай, каго любіш, забывай. Дзяўчаты, раскажыце, калі ласка, вот што у вас адбылося новага за гэты год? Ну, мы, па-першае, шмат дзе былі, ездзілі. Ну, в общем, мы кожны месяц дзе-нибудь гастролируем. Это, конечно, для такого коллектива это и потребно. Мы были и у Мядзелі на дажынках, и у Барысаве на дажынках, да и увогуле, где нас запрашаюць, там мы бываем. Марусенька, моя дороженька, расскажи мне правду хорошенько. А что ж у тебя были гости без меня? А что ж у тебя были гости без меня? Капитан был из Берлина, а майор из Сахалина, а солдатик рядовой из Белоруссии родной, а солдатик рядовой из Белоруссии родной.
ведаеце, сёння мае вочы адпачываюць на вас. Проста сапраўднае эстэтычнае задавальненне разглядаць вашыя строі. Хто іх зрабіў? Ну, конечно, старались усе, але у нас Марыя Тихоновна, яна сама шила фартухи, дзе спадніцы, вышывала кофты. Вось эту кофту сама шила і вышывала. Вось это ўсё яе заслуга. Яна для нас постаралась. Вельмі прыгожа, вы такія вот Катенька Катюша вышывала картину, на картине петухи, Катю любят женихи. А гэту песню, гэта, можна сказаць, пачці любімая песня Марыі Тихоновны. Яна, як ездзіла ў Москву заседаць на съездзе, і там адтуль яна і прывезла гэту песню ад адной жанчыны, Катенька Катюша. Катенька Катюша, купецкая дочь, где же ты гуляла всю темную ночь? Рано на рассвете ложилась спать, к ней подходила родимая мать. Катенька Катюша, довольно же спать, прежде пароходы по морю гулять. Один парус белый, другой голубой, один матрос старый, другой молодой. Катенька Катюша, поедем со мной. Катенька Катюша, будь верной женой. Ехала Катюша вдоль белой рекой, махала платочком, прощай, дом родной. Прощай, дом родимый, и мать моя родная. Еду я на время, а может навсегда. Уеду я на время, а может навсегда. Вось ведаеце, такія цудоўныя словы, і нам хочется сказаць, што нам самы час ехаць, але нам так не хочется ехаць назаўсёды, а хочется на час толькі паехаць на время. Каб І назад яшчэ раз- вярнуцца да вас. Каб яшчэ раз вярнуцца да вас, каб яшчэ паслухаць з вами ваши песні, может быть, паспяваць. Вам, конечно, вялікі дзякуй, што вы зберагаеце нашу народную песню і што яна так вас поўным цветам цвіце ў вашым калектыве. Просто ніжайшы паклон вам ад нас і ад, я думаю, ад усіх гледачоў нашай праграмы. Дякуем вам за такія добрыя словы, пажаданні. Будзем, конечно, чакаць усіх вас зноў да нас у госці. І на заканчэнне мы праспяваем вам песню, это наша папуры, наших песен «Вуліца мала». Але ж там павінен быць мужчына. Вось мы яго сюды і запросім, каб ён нам пракампаніраваў гэту песню і падпеў трошачку. Улица мала, каравод великий, люли-полюли, каравод великий. Мне молоденькой неде разгуляться, люли-полюли, неде разгуляться. Девки гуляли, колено ломали, люли-полюли, колено ломали. Стой, коленочки, робили мосточки, люли-полюли, робили мосточки. Катилася діва, колода з печі, де ударила милого в плечі. Нехай милий знає, хай знає, нехай милий двох назади не кохає. На вулиці гримота, на вулиці гримота, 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 мота-мота, на вулиці гримота. А женився старий дід, узяв дівку 20 лет, ой да, А женився старий дід, узяв дівку 20 лет, ой да,
А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вами. Мы абавязкова працягнем знаёміць вас з новымі фальклорнымі калектывамі. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага!